Жонка амапаўца. Біч. Твоя сяброўка Эйсмонт. Не трэба вось гэтага. Ну, выбач. 2020 год. Вот и все, расходимся. Не падабаецца ці што? Самаирония? Снова мужика захомутала. Никуда мы от Павлинки не убежим. Ты сур'ёзна? Не, ну просто мне цікаво. Люблю тэатр. Вы не поверите, але гэта па-ранейшаму канал «Жыццё Маліна». Іншая шакуючая навіна, меня па-ранейшаму клічуць Мікіта Мелказёраў, і мы працуем з Варшавы. Наша сённяшняя госця – гэта акторка, купалаўка Валянціна Гарцуева. Мы прапануем вам вялікую размову пра тое, як пераканаўча сыграць ролю жонкі амапаўца і не губляць матывацыю надалей рабіць беларускае. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Пачынаем глядзець. Ты казала пра тое, што нібыта зараз акторы набываюць універсальнасць, кожны можа сыграць усё, але ёсць пэўная амплуа. Як ты лічыш, твоё амплуа это што? Не веру амплуа. Я не разумею, што гэта. Чаму патлумач? Потому что мы все флексибл. Это все залежыць ад рэжысёра, як ён цябе ўспрымае, як ён бачыць. У мяне, напрыклад, можна казаць пра серыялы расійскія? Давай паразмаўляем. Это важная тема беларускай культуры, мне падаецца. Мяне першыя гады рэжысёры запрашалі на ролі выключна палюбоўніц, такія біч, ведаеш? Я не ведаю, я не такая ў жыцці. Ну чамусьці яны мяне так бачылі. І з серыялу, серыял гэта былі розныя фільмы, але... Твоя вось гэта біч хадзіла з аднаго серыяла ў іншы, так? Часам у тым жа касцюме, часам з тымі ж словамі, я не ведаю, як яны гэта рабілі, розныя сцэнарысты, і мы размаўлялі гэтымі тэкстамі, якія ў жыцці людзі не размаўляюць такімі тэл. Снова мужика захомутала. Я яе просто казала некалькі разоў. Я казала кожны раз, хто гэта, дзе гэта людзі, хто так кажа, хто так увогуле размаўляе, калі гэта было, пакажыце мне гэты сусвет. Так што мне лічыць, што мне такое амплуа? Ну, не. Ну, напэўна, это тое, што цябе прымушаюць, как бы в этом фрейме стаять. Ну, так выкарыстоўваюць. Я просто пакуль рыхтаваўся, я не памятаю, ці то гэта былі твае словы, ці то гэта было нейкае там апісанне на нейкіх там сайтах, што атрымалася, што тэатр, ты вся такая падкрэслена, пазітыўная, то бок гэта гераіні, сапраўды ў асноўным галоўнай ролі, а расійскія серыялы – это вот біч. І ў выніку вот такі вот два кантраста, кіно і вось тэатр. Так і было? Так і было. Што табе цікавей выконваць, якую роль? Не важна, адмоўна ці станоўчы персанаж, важна, каб ён быў складаны, важна, каб было цікава табе, важна, каб ты сам ад сябе не чакаў, каб рэжысёр дапамог табе знайсці ў сябе нешта новае, каб ты такі, о, я такое умею, ага. Вось гэта самае важнае. А што гэта можа быць, што загодна, мне здаецца. У гэтым сэнсе, гэта ж дзве розныя прафесіі, прабач. Чаму гэта дзве розныя прафесіі? Два розныя механізмы. Какой механізм кіно? Па-першае, тэрмін існавання кароткі. У тэатры у цябе ёсць разбег, ты ўваходзіш у спектакль, часам не сыходзіш больш са сцэны. У цябе ёсць лінія, якую ты вядзеш. Кіно гэта сцэны. Сцэна можа доўжыцца там кадр 3 секунды. У цябе няма гэтага мосціка падысці да гэтай сцэны. Ты павінен хутка працаваць, хутка рэагаваць, заводзіць сабе самастойна. Гэта асобныя таленты трэба мець. Не ўсе добрыя кінаартысты такія ж добрыя ў тэатры і наадварот. Тэатральныя акцёры часам не могуць працаваць у кіно. Выходзячы з акадэміі з мастацтваў, ты выходзіш у гэтым сэнсе абсалютна недасведчаны. Ты выходзіш як тэатральны акцёр. Ты нічога не ведаеш пра... Гэта не выкладаюць. І ты гэты досвед можаш атрымаць толькі ўжо на здымках. У тебя дебют у кино 2005 год? Я не памятаю такие. А ты агулам сам дебют памятаешь? Это такая добрая память? Просто было... Не, тому что до першай... Я не ведаю, что значится дебют. До першай ролі ты там спачатку играешь нейкія эпизоды, их некалькі. Это просто там... Я не памятаю, что гэта было. Не могу сказаць, што я сур'ёзна калі-небудзь да гэтага ставілася. Для беларускіх акцёраў, для большасці беларускіх акцёраў ўсё ж такі это спроба зарабіць грошы.
спробуй зарабіць за адзін здымачны дзень там свой месячны заробак у тэатры. Гэта першае. Это не значит, что мы не ставімся адказна да ралей і так далей, але ніхто не абірае, ніхто не адмаўляецца. Вельмі рэдка адмаўляецца ад ралей. Я правильно разумею, что ты как-то грэбаеш з гэтымі сваімі рускімі серыяламі, у якіх ты здымалася, што табе не вельмі прыемна пра гэта размаўляць? Не, чаму я магу паразмаўляць? Я там не рабіла нічога дрэннага, на мой погляд. І калі гэта было магчыма, я заўсёды старалася выглядаць, старалася знайсці нешта ў ролі. Я не грэбаю, гэта было і было частка жыцця. Зараз, конечно, не пашла. Я правильно разумею, што табе ўжо пасля пачатку вайны прапанавалі таксама ўдзел у нейкім рускім кіно ці серыяле? Былі прапановы, я адмаўлялася па розных прычынах. Ведаеш, там гісторыя таксама вельмі цікавая. Мы сышлі з тэатра, нічога ж не было. То бок я, канешне, падпісала табе так умоўны такі прысуд, што ўсё, з тэатрам, магчыма, гамон. Але ў мяне былі заўсёды здымкі. І потым пайшлі нейкія чуткі, што вось былі кастынгі, прыходзілі артысты з іншага боку. Я маю на ўвазе тых, хто падтрымлівалі ўладу і абураліся, што да сённяшняга моманту яшчэ здымаюцца артысты, вось гэтыя, якія звольніліся. Потым пачаліся гэтыя чорныя спісы, і мы зразумелі ўсё, нас будуць блакаваць нават у расійскіх серыялах. Но мне пашчасціла, і ў гэты момант я ў Киеве пачала здымацца. У мяне нейкіх там пауз з працай не было. Карацей, як Фаіна Ранеўская сказала, ведаеш гэтую фразу, што зняцца ў дрэнным фільме тое ж самае, што плюнуць у вечнасць. Ты разумееш, што ты напляваў багата ў сваім жыцці? Канешне, безумоўна. Я разумею кошт усім гэтым фільмам. Адзін акцёр не можа выратаваць, два акцёры не могуць выратаваць адсутнасць фінансавання, пастаянную эканомію. Беларусь для Расіі заўсёды была такім у плане кінаіндустрыі. Танныя акцёры, танныя лакацыі, ўсё таннае, можна прыехаць танна. Але нават вось у гэтай эканамічнай сістэме эканоміі яны яшчэ эканомілі яшчэ. Ты разумееш? Які гэта можа быць... А ты можаш праілюстраваць? Што ты маеш на ўвазе? За 10 дзён трэба зняць там 1500 сцэн. Гэта немагчыма фізічна, а яны гэта робяць. Ты не можаш не выставіць ні кадр, нічога. Ні мастакі не могуць працаваць, ні акцёры не могуць. Няма часу на рэпетыцыю. Часам здымаецца ўсё вось так без... самі неяк так прапетавалі. Разумееш, як гэта можа быць добра? Слухай, у меня вельмі агульнае пытанне, і, магчыма, я занадта тэндэнцыйны ў гэтым, але чаму рускі серыял такі кепскі? У большасці сваёй. Я разумею, што там ёсць нейкія перліны, якія адпавядаюць сусветнаму ўзроўню, але масіў чаму ён такі, які ён ёсць? Я не ведаю. Як думаеш? Калі не стаіць задача зрабіць добры фільм, а стаіць задача, прабачце, адмыць грошы, напэўна, так здараецца. Ты адчувала, калі здымалася ў расійскіх серыялах, што стаўленне да цябе горшае, чым да расійскіх актораў? Часам адчувала, часам розныя былі кампаніі, розныя былі гісторыі. Самае радыкальнае гэта што? Калі ты адчувала, што ты там другі клас, а першы клас гэта людзі з іншымі пашпартамі. Я, ведаеш, я ніколі да іх не цягнулася, я ніколі не хацела лезці ў вочы і сябраваць. У мяне няма такого кіношнага кароткага сяброўства. Таму я розныя гісторыі чула, што там і спрачаліся, і выганялі з доміка. А домікі — гэта такія рулоты, у якіх сядзяць акцёры, грымёркі. Рознае стаўленне. Звычайна, акцёры расійскія выконваюць галоўную ролю, а ўжо беларусы вакол, усё астатняе. І адсюль думай. У іх ёсць агенты, у іх ёсць умовы, якія павінны выконвацца. У іх ёсць там кіроўца аўтамабіля. Гэтага няма. Ты аўтаматычна адчуваеш, што
што ты іншы тут. Ну як быццам адрозніваешся вельмі. А это цяжка псіхалагічна? Не. Слухай, ну, у тваім выпадку расійскае кіно, гэта, ну, для грошаў, каб было за што камуналку плаціць? Для грошаў, па-першае, па-другое, я заўсёды думала, што я ўжо буду такая дасведчаная артыстка, што з кожным фільмам мой досвед расце і расце, і калі мяне запросяць у сапраўднае добрае кіно, я ўжо буду гатова, я ўжо буду ведаць гэты сусвет з розных бакоў, я ўжо буду падрыхтаваная. А як атрымліваецца? Ну, атрымліваецца... Сапраўды атрымліваецца гэта праўда, таму што з тым, напрыклад, еўрапейскім кіно, з якім я зараз сутыкаюся, я часам там хвалююся, таму што яны часта размаўляюць па-нямецку, і толькі мой досвед мне дапамагае зразумець, што ім трэба. Яны, напрыклад, забываюцца казаць мне па-ангельску, і так нешта хутка-хутка паміж сабой, і толькі я разумею, што яны хочуць, каб я была на гэтай кропке, выйшла ў гэтую кропку і так далей. Тут схапіла святло і так далей. Ну, такое. Канешне, гэта дапамагае. Слухай, а 8 мільёнаў называецца гэта кіно, наколькі я зразумеў, да? Напісаў у сваім інстаграме пра гэта, там пост на ангельскай. Што гэта за досвед ангельскамоўнай працы? Лепей, безумоўна, лепей стаўленне, лепей гісторыя, але складаней, бо я ж не думаю па-ангельску. Я не свабодная, абсалютна. Я маю на ўвазе, калі нейкая складаная фраза, я не змагу там сваімі словамі выказацца, калі яна выпадзе з маёй галавы. То бок ты вернешся да тэксту і... Хутчэй за ўсё трэба будзе рабіць стоп. Ну, так. А наколькі табе было страшна дэбютаваць у еўрапейскім кіно па-ангельску? Працэс яшчэ не скончаны. Яго трэба скончыць, там яшчэ некалькі здымачных дзён, не ведаю, ну страшна. Страшна, гэта ўся прафесія, яна страшная, Мікіта, яна страшная, ты заўсёды змагаешся з гэтымі хваляваннямі, з гэтым стрэсам, гэтай публічнасцю, менш-больш вялікай, не ведаю, сцэна. Ёсць людзі, якія жывуць, вось яны расквітаюць, квітнеюць проста, яны бачаць людзей там. Большасць павінна трымаць сябе ў руках і працаваць над тым, каб... Гэта не тая прафесія, у якой ты будзеш нават у званні заслужанага народнага артыста, калі скончацца твае выпрабаванні. Яны ніколі не скончацца, ты заўсёды будзеш хадзіць на кастынгі, разумееш? Ты ўсё роўна будзеш хадзіць, ты ўсё сваё жыццё цябе правяраюць. Інтымнае пытанне. Самыя вялікія грошы ў рускім кіно, які ты зрабіла? Я не памятаю. Я магу сказаць, магчыма, у расійскім кіно самую вялікую стаўку за здымачны дзень, ну, максімальна гэта было для мяне $400. Ну, неблага, слухай. Ну, гэта максімальна. У лепшыя часы. А што вы такое здымалі? Мікіта, я не памятаю. Окей. Я глядзеў твоё інтэрв'ю, і вы там шмат разважалі пра студэнцтва. І ты сказала, што вас вучаць, што вы павінны быць гатовы да ўсяго і чамусьці бедныя. Я правильно зразумеў, ці я перакручу? Ну, так лічыцца, бедныя, галодныя. А чаму так? Я не ведаю, чаму так, я не ведаю. Так гэта для мяне заўсёды было пытанне. Я не ведаю, чаму артыст увогуле павінен быць... Артыст павінен быць галодны. Ну, гэта як... Гэта ж не толькі так літаральна. Ну, калі шчыра, то артыст у Беларусі галодны? Калі глядзець на яго стаўку, там і гэтак далей. Канешне. Ты на момант сыхода з Купалаўскага колькі атрымлівала? Ну, калі я працавала шмат і шмат роляў было, я магла атрымаць там каля 1000. Якой валюце? Ну... Беларускіх рублёў? Ну, конечно. І сорі, я сам себе ненавіджу за гэта. Кожны раз, калі беларускія артысты мне пра гэта кажуць, я задаю одно і тое ж пытанне, задам яго табе, на халеру табе гэта, за 1000 рублёў. Вось так. Люблю тэатр. Не, ну слухай, я сапраўды люблю, я лічу гэту прафесію класна. І, канешне, ты артысты, якія чакалі, якім была неабходна тэрміновая кар'ера. Кар'ера будуецца толькі ў кіно, такая
вядомасць набываецца ў кіно. Якія хацелі мець грошы, яны ўсе з'язджалі. Паступалі ў маскоўскія там тэатральныя. Заставаліся толькі тыя, хто любіць Беларусь і любіць тэатр. Что такое для цябе, як для акторкі, поспех? Поспех, калі ты сам здзіўляешся ад сябе, калі ты сам здзіўляешся сваім магчымасцям. Калі ты папярэдні раз была сабой задаволена? Я здымалася тут у адным кіно, пра яго казаць яшчэ нельга. Я была вельмі сабой задаволена. У тэхнічным плане. Гэта не тое, каб там я нейкую раліну сыграла, але я здзівілася, што яшчэ не страціла сваю памяць, сваю хуткую рэакцыю, і мне гэта спадабалася. Я падумала, Магіём. магіём. Пра што павінны быць беларускія серыялы? Пра тое, што і не беларускія серыялы. Серыялы ж розныя бываюць. Это можа быць мыла, гэта можа быць нейкі дэтэктыў. Больш важна, каб яны ўвогуле з'явіліся. Каб пра гэта людзі падумалі. Украіна чамусьці рабіла свае серыялы. Я не разумею, чаму ў Беларусі гэта толькі расійскі. Які беларускі фільм трэба зняць проста цяпер? Не трэба вось гэтага. Паволі. Таму што вось калі вось так спяшаюцца, ніколі нічога добрага не выходзіць. Я нават не ўпэўнена, што калі вось гэты будзе час, калі у нас з'явіцца такое кіно мастацка, там, умоўна, дакументальнае, калі ўсе там Святлана Ціханаўская, вся гэта гісторыя, бабарыкі, калі іх будуць іграць, ці патрэбнае яно? Тым не менш, ты удзельнічала ў праекце, які спрабаваў пераасэнсаваць неяк рэчаіснасць. Але ўсё ж такі гэта фантазія, гэта ж усё ж такі сітуацыя даведзена да абсурда. То бок ты супраць умоўнага баёпіка там пра бабарыку ў сітуацыі, пакуль бабарыка пакутвае, так? Абсалютна. Спектакль з тваім удзелам, які бы ты параіла да прагляду? У мяне іх не так шмат зараз. У мяне іх, магчыма, 2-3 з тых, што ідуць. Я заўсёды запрашаю гуся, людзі, лебедзі. Гэта Бахарэвіч, плошча Перамогі, гэта зноў Бахарэвіч. Гэта такія 2 палатна купалаўскіх. Наколькі гэта магчыма? Вялікіх спектакля. Я параіла. Рэжысёр, у якога ты бы хацела зняцца? Можа, які Нолан. Ты калісьці казал Таранціна. Таранціна ў тым жа спісе. Актор, з якім ты бы хацела прапрацаваць у адным кадры ці на адной сцэне? Мне вельмі падабаецца Мэрыл Стрып, напрыклад. Як яна існуе і як яна... А яна не грае, яна існуе, так? Яна існуе. Сапраўды геніяльная акторка гэта? Вось, гэта Мэрыл Стрып. Каго б ты выбрала на роль сябе? Кейт Уінслет. Калі ласка. Хорошо. Можна? Организуем с пацанами. Мы тут занимаемся пытаниями в Варшаве, самыми рознымі. Серіал «Працэс». Колькі раз выкарыстоўвае маты твоя гераіня за гэтыя не шмат вельмі хвілін? Слухай, табе не падабаецца, ці што? Магчыма, я нейкая ахвяра сваіх стэрэатыпаў. То бок для мяне Гарцуева гэта такая тэатральная Гарцуева. Напэўна, я не паглядзеў тваіх бічес в рускіх серыялах, і тут вот з'явілася гэтая гераіня. Как ты ее кодава называла? Просто жонка? Просто жонка. Ты з'явілася жонка. А калі б гэтага не было, што б там было? Гэта такая адметная частка, гэта самая адметная фарба, з якой будуецца ўвогуле гэты персанаж. Я вельмі ўдзячна. Как ты будавала? Мат – это вынік? Ці ты пачынала з гэтых мацюкоў? Гэта своеасаблівая такая адмысловая мова. Это яе мова. Яна ж не толькі, там трохпавярховая, а потым яна ж так высокадухоўна да яго Нікалай, то бок яна... Што іздревле так-то? Іздревле. Яна легалізуе там усе яго вось гэтыя кашмары. Яна галоўная гэтай сям'і. Это маленькая роля, але яна яму кажа, што ўсё нармальна. Это потомки крепостных просто привыкли, что ездили. Поэтому все как бы окей. То, што робіць. З чаго ты яе лепіла? Чаму ты кажаш, што у яе нейка там, не ведаю, светапогляд на тэлеканале менавіта РЕН-ТВ пабудаваны? Чаму так? Таму што гэтыя думкі, гэта не важна, які канал. Гэтыя думкі адкуль бяруцца? Напэўна ж, телек яна глядзіць. Калі яна хатняя гаспадыня, максімум яна ходзіць па крамах. Адкуль бяруцца вось гэтыя ідэі?
Яна паглядзела, ёй прапаганда расказала, чым справа. Яна расказала мужу, супакоіла яго і сказала, яшчэ наступны раз можаш 5 узяць, таму што там на дачы трэба дапамагчы. Все, логіка такая. Логіка дабрабыту. Ці прынёс ён там заробкі домой, ці прынеслі добрыя адзнакі дзеці. Все астатняе. Ведаеш, гэта пытанне да таго, што маё чалавечае не хоча разумець, што там яны думаюць, такія людзі. Ну, ты ж, наколькі я разумею, що ти павінна быць пераканаўчай падчас того. Так, як артыстка я павінна. А вот патлумач мне. Вось ты, у тебе ёсць там как-то вижу цель, не вижу преград. Ты бачиш свою мету, ніяких перашкодаў, жонка амапаўца. І што ты пачынаеш маляваць? Як ты спрабуеш зрабіць яе пераканаўчай? Какой аналіз? Які аналіз? Ну, па-першае, трэба слухаць, што кажуць рэжысёры, ідэі праекта. Яны былі там галоўныя. І спачатку быў уже ж кастынг, нават нейкі. Я прачытала сцэнар. Я зразумела, што я хачу гэта зрабіць. Я прайшла гэтыя пробы. Ну, і потым я была з імі на сувязі. Яны шмат казалі, што яе там не шмат, там часам просто рука, часам просто там нога, яе кавалкі нейкія. А яна не павінна быць, яна не цельная асоба там. Яна частка гэтай гісторыі. Чаму было важна зрабіць вось гэты манікюр? Ён такі зелёненькі, са стразікамі, да? Мы шмат пра гэта размаўлялі. Яны там карэктавалі, мы былі на сувязі, на сазвончыкі. Ну, гэта як з'ява такая, як прыкмета адсутнасці густа, культуры, разумення, што да часу. Вось для мяне гэта так. Ты гэта, не ведаю, табе патрэбна пранікацца да сваіх персанажаў для таго, каб іх пераканаўча паказаць, ці не? Ці шкада табе яе? Пранікацца. Ну, менавіта тут, напэўна, не трэба было пранікацца вельмі шмат. А ўвогуле усе адмоўныя персанажы, ну так, нельга граць зло. Ты павінен знайсці, за што чапляцца. Светлае. Людзі не нараджаюцца гаўном. Людзі нараджаюцца цудоўнымі, светлымі, маленькімі душамі. І ты павінен знайсці, калі гэта сур'ёзная вялікая роль, ты павінен знайсці момант, калі гэта павярнулася. І прывяла да таго, што хлопчык пачаў вайну. Вось калі гэта зламалася, там усё. Але, ну, мне здаецца, што гэта роля не такая вялікая, не такі вялікі там тэрмін існавання, каб у мяне былі магчымасці гэтае зрабіць. Гэта больш такая гратэскная гісторыя, больш павярховая была для мяне. Як ты лічыш, у беларускай рэчаіснасці вось такіх жонак амапаўцаў, ну, яны існуюць? Іх шмат? Вось такіх, менавіта такіх? Не, ну, твоя унікальная, зразумела. Непаўторная. Непаўторная, так, да. А вось, тыпаж маецца на ўвазе. Я ўжо пра гэта думала, я не ведаю. Ведаеш, як у мяне ёсць пэўнае ўражанне ад жыцця, мой досвед. Я прыходжу дадому, мой там бойфренд, хто заўгодна, муж прыходзіць дадому. Мы вячэраем разам. Мы абмяркоўваем, што было сёння, як прайшоў твой дзень. Вось яны як? Вось яны зараз фільмы хочуць здымаць пра подзвіг Губазіка. У 20-м. Як яны прыходзілі пасля гэтай працы дадому? Што яны, як там жоны іх, дзеці? Там што нейкія іншыя нормы ў іх? Ці яны гэта абмяркоўвалі ўвогуле? Толькі пытанні і цішыня. І тема. Ты баішся, што... Окей, я разумею, што зараз працэсы – гэта фантазія. Што там, то бок яны натхнены нейкай рэчаіснасцю, якую максімальна пацаны, маюцца на ўвазе Кашперскі і Зуй, дакруцілі. Ты баішся, што этот працэнтаж адпаведнасці будзе становіцца ўсё больш і больш? Всё ідзе да таго. Ну, всё ідзе да таго. Я баюся.
так я баюся. Я больш таго, я баюся просто аднойчы прачнуцца, зразумець, што там, умоўна, я больш не знаходжу Беларусь як краіну на мапе, што яе больш няма. Таму што вось так камусьці хацелася займаць нейкае крэсла, напрыклад. Мне ўсё гэта страшна. Я, конечно, могу посмяяться над Азаронком и карацей, что тычыцца працэсаў, там же ж не смешно. Все вось сказали, ну не все, там некаторыя людзі кажуць, вы думаеце, у час вось смяяться над такими вось рэчамі, а там і не смешно. Я не ведаю, я глядзела. Ты разумееш завязку, гэта смешна, калі толькі разумееш, што месцы ў турмах скончыліся, цяпер трэба ператрымліваць дома. Ну а далей там страшна. Што рабіць з беларускімі помнікамі Леніну? Все. Што рабіць з Акрэсціна? Ну, гэта не новая думка зрабіць музей. Мне здаецца, такія музеі патрэбныя. Што рабіць з рэзідэнцыямі Лукашэнкі? Прыдумаць нешта трэба, как неяк выкарыстоўваць на карысць, на нейкую карысць. Не ведаю, это могуць быць нейкі цэнтр дапамогі, шпіталі, все, што заўгодна, ветэрынарка. Ветэрынарка круто, дарэчы. Імені Умкі. І карысна. Імя Умкі. Што рабіць з прапагандыстамі? Судзіць чэсным судом. Ці патрэбна нам мяжа з Расіі? Патрэбна. Ці патрэбна нам забараняць рускія серыялы? Нам патрэбна пачаць рабіць свае серыялы і засяродзіцца на тым, каб беларускія серыялы з'явіліся ўвогуле, каб гэта паявілася. Такого ўвогуле не было. І няма. Ці верыш ты ў Беларусь цалкам на беларускай мове? Я веру, таму я і займаюся тым, чым займаюся. Ці патрэбна Міністэрства культуры як інстытуцыя? Яна патрэбная, я думаю. Но толькі ў выглядзе, напэўна, Міністэрства культуры, а не Міністэрства цэнзуры, як яны зараз выглядаюць. Якім ты бачыш Купалаўскі тэатр у ідэальным яго становішчы? Хацелася трохі нешта змяніць у сістэме рэпертуарнага тэатра. І хацелася, каб у нас была такая трошкі парламенцкая рэспубліка, то бок мастацкая рада. Так. А каб не толькі галоўны рэжысёр вырашаў, ты пра гэта? Ну, у нас і так, у нас ёсць галоўны рэжысёр, ёсць мастацкая рада. Але мастацкая рада не выконвае ніякага ўплыву яе няма. Я б хацела, каб яна мела ўсю ўладу, каб мастацкая рада вырашала, куды кіруецца ўвогуле тэатр. Як ты лічыш, ці павінен тэатр зарабляць? Не. Ці запаўняць тэатры тваімі любімымі школьнікамі? Не, толькі не класамі. Толькі не класамі. Дзеці павінны хадзіць у тэатр, мне здаецца, з бацькамі, з сябрамі, не вось гэтыя школьныя класы. Спектакль, які варта пабачыць кожнаму беларусу. Варта пабачыць спектаклі, якія робяць купалцы, таму што я ў купалскім тэатры працую, перажываю за ўсё, што адбываецца. Ютуб ёсць у Купалцу, калі ласка, падпішыцеся. Месца, якое варта ўбачыць кожнаму беларусу ў Беларусі? Ельня. Это просто. Это просто. Аднойчы мы былі, там не было людзей, там пракладзеная вось гэта такі шлях драўляны. Это просто нейкая іншая планета. Это просто... Падзея, якой варта ганарыцца кожнаму беларусу? Я спадзяюся, ўсё наперадзе. Ну, слухай, добра, я скажу 2020 год. Вот и все, расходимся после этого. Кодовое слово. Ну, прабач, я не хотела. Ну, гэта самае, сапраўды для мяне, я ведаю все наступствы, я ведаю, я все бачу, я все разумею, у іх жыву. Ну, гэта тое, што мяне ўразіла, тое, што я, магчыма, эйфарыю адчувала аднойчы толькі ў жніўні, не ў жніўні, у верасні 2020 года, калі на свае вочы бачыла гэта яднанне. Ну, гэта падзея. Я сведка гэтай падзеі. Я больш нічога не бачыла. Як па-твойму, яно каштавала вось той фрустрацыі, якая ёсць цяпер? Не толькі фрустрацыі, нейкі там дэпрэсія, наколькі я зразумею, у цябе таксама праз гэта не самы лепшы стан? Каштавала. Яно не каштавала жыццяў чалавечых і зняволення, напэўна. Але я ведала, куды і на што я іду. Я ведала. Калі мы звальняліся, я ведала, што можа быць вельмі цяжка наперадзе. Твоё студэнцтва, самая цікавая асацыяцыя, гэта твая сяброўка Эйсмонт. Як гэта сталася? Як вы пазнаёміліся? Мне так хацелася, каб гэтага пытання не было. Ну, выбач.
Я звычайна адмаўляюся, таму што мне здаецца, што ад мяне я разумею, што ад мяне чакаюць. Альбо там Ты ж памятаеш, я табе казаў да кадру, што ў мяне цяпер ніякіх чаканняў. Я берагу сваю душу, таму как бы нейкіх там тэндэнцый, якія там магла заўважыць, а зараз я бачу, ага, вось яны вывелись, такога не было. Не, давай просто про хронологію. Ви познайомилися у студэнцтве, наколькі я разумею. Мы пазнаёміліся, ну так, мы поступілі на адзін акцёрскі курс, вучыліся. Потым пачалося нашае сяброўства не ад пачатку, дзесьці на другім курсе. Бо ў мяне быў вельмі такі складаны характар, і я так думаю, яна таксама не падарунак. І дзесьці на гэтай глебе вось мы сышліся. Таму што вы абедзве па-свойму складаныя. Думаю, так. Угу. Ты была сведкай на яе вяселле? Гэта было? Гэта было. Ага, то бок вы настолькі сябравалі. Ну, мы былі лепшымі сяброўкамі, здаецца. Ведаеш, я паважаю ўсё ж такі сваё жыццё, і гэта частка майго мінулага жыцця, і там абсалютна не было нічога дрэннага. Напэўна, было б класна мне зараз сказаць, што там было нешта такое. Што ты адразу зразумела, да? Я адразу ведала, што так, не, нічога не было, і гэта будзе несправядліва. Слухай, не, я ні ў якім выпадку я сябе не падштурхоўваю да таго, каб ты зразумеў. Ну, мой аднакурснік Ігор Тур. Нармалёвы быў хлопец, вось мне дапамагаў мне в інтэрнат там пралезаць п'яненькім, как бы, ну, а цяпер як ёсць. Вось. Як веселье, дарэчы, прайшло? Нормально, там была частка супрацоўнікаў тэлебачання і частка, ну, як быццам тэатральнай суполкі. Вось, і мы так разбіліся на групкі, вось гэта я запомніла, што гэта былі такія дзве тусовачкі. Слухай, вось гэтае прызначэнне, вось гэта яе, якое дало і кар'ерны гэты буст, гэта адбылося падчас вашага сяброўства? Вось, я нават не памятаю, ці мы сустракаліся. Мне здаецца, мы яшчэ пасля гэтага сустракаліся. Але я не ўпэўнена. Ужо на той момант, разумееш, на момант яе прызначэння мы уже вельмі рэдка сустракаліся. У нас уже жыцці разышліся. А чаму? Это как бы, ну, з нейкай нагоды, там, не ведаю, пасварыліся? Ці просто так сталося жыццё, што скончылася студэнцтва і скончылася ўзаемаадносіны? Абсалютна без нагоды. Просто скончылася студэнцтва, скончыліся агульныя цікавасці. Кожны будаваў сваё жыццё. Яна звязала сваё жыццё з тэлебачаннем дзяржаўным. Я з тэатрам. Ну, то бок агульных тэм нават там паразмаўляць іх проста не стала. Толькі гарманічны разыход такі? А я думаю, так. Калі вы апошні раз бачыліся? Я разумею, што... Праўду сказаць? Скажы праўду. Я разумею, што у цябе памяці толькі на тэксты хапае, на сцэну там выходзіць. Мне здаецца, ты ведаеш, што за рамашка, куды ходзяць там на всякія прызначэнні? Рамашка? Будынак такі, які выкарыстоўваецца для... Ну, я не ведаю, я была з нагоды прызначэння всякіх там заслужаных артыстаў народным, калі раздаваліся медалькі, граматы. Калі табе далі Францыска Скарыны? Мне далі Францыска Скарыны там. А што такое рамашка? Я не ведаю, это такі прэзідэнцкі... Яго ўсе звалі Рамашка, я не ведаю. Окей. Ну, можа, гэта не... Вось там я сустрэла на гэтым мерапрыемстве. Яна падышла, сказала, што яна вельмі радая за мяне, што я атрымліваю гэтую ўзнагароду. Я падзякавала. Гэта да 20-го, наколькі я разумею. 19-й, здаецца, год. Там было, ведаеш, гэта мерапрыемства вельмі, яно абурала ад пачатку. Ты павінны туды ісці, тусавацца. Спачатку гэта цырымонія ўзнагародаў, потым нейкая... гэта было альбо раство, магчыма. Потым тусовачка. Какую ты не можаш скіпануць, да? Не магу. Пакуль яны не стомяцца, я не магу. У сэнсе? У сэнсе. Да? Ніхто не сыходзіць, пакуль не стоміцца чалавек. І гэта па-першае. Па-другое, мяне запрашаць. Ну, прабачце, я замужам. Адкажыце мне, калі ласка, чаму вы мяне на такую тусоўку, бал там нейкі, запрашайце без мужа? Я не разумею. Магчыма, я дурная ці што? Старомодная. Ну,
ты ж разумееш, там усе павінны там танцаваць, там запрашаць на танцы. Ну, гэта як выглядае, як такія столікі. Вы там спачатку прыносіце нейкія напоі, там шампанскае, ты нешта еш. Ну, і ўсё, напрыклад, гэта пачынаецца о 8, там, о 7 і там да 3 гадзіны раніцы. Чаму так? Кто у тебя был за столиком? Я не памятаю, хто быў за столиком. Я памятаю, што я тусавалася з Русланом Чарнецкім тады. Артыст з тэатра. Імя Максима Горкава. Вось. Все было б добра, калі б была свабода ў гэтым. Прыйшоў, сышоў, калі захацеў, не захацеў, не пайшоў. Мы, можа, разумеем, якія наступствы. Мы заўсёды разумелі, дзе мы жывем, нават калі нам гэтыя часы здаваліся там больш-менш вегетарыянскімі, як зараз кажуць. Ну, ўсё роўна. Гэта як канцэрт, які праўладны канцэрт, на якім ты проста чытаеш вершы, там, не ведаю, Максима Богдановича, нічога дрэннага не робіш. Нібыта. Але, Нібыта не робіш. Нібыта не робіш, але ўсе разумеюць, што гэта канцэрт для аднаго чалавека. І ўсе разумеюць адказнасць. І ўсе разумеюць, што ты не можаш захварэць. Ну, адзін раз можаш, другі ўжо будуць там пэўныя праблемы, пытанні, напэўна. Слухай, а у твоім жыцці колькі было гэтых, не ведаю, канцэртаў, гэта трэба так назваць, перад вось Лукашэнкам? Ну, іх было шмат, но я хочу сказаць, што ён не часта да іх прыходзіў. То бок яго чакалі, напрыклад, што ён вось павінен прыехаць. А якая атмасфера? Все просто, ну, все суетяцца, так, метусяцца за гэтай сцэнай? Угу. А бываюць акцёры так хвалююцца забыць тэкст, што пішуць ось так вот на руках. Асадкай. Я бачыла, прабачце, мне таксама было страшна. Ну, не такога, напэўна, ступені. Ты памятаеш свой першы выступ перад ім? Не? А агулам што такое выступаць перад ім? Тое ж самае, што перад публікай звычайнай. Тое ж самае. Ёсць пэўны інструктаж, ці нейкія свае асаблівасці ў гэтым працэсе? Я не думаю, не. Я думаю, што інструктаж увесь у зале. Сцэна гэта звычайна не тычыцца. Ну, тэатр ён не часта хадзіў. 1 ці 2 разы я на Купалаўскім быў. Таму. Нічога своеасаблівага там не было? Ну, акрамя ахраны вось гэтай вялікай, калі вакол сцэны яшчэ стаяць людзі, і ты іх бачыш. Ну, я нічога не заўважала такого. А падчас балі сатаны тады, вось табе нешта нешта ўразіла табе ў дачэнні да яго? Ну, акрамя таго, што вы там все былі як палонныя, наколькі я зразумеў. Мяне ўразіла, што ў яго шмат энергіі. Яго вельмі шмат энергіі, ён, магчыма, не часта, але любіць вось так паслухаць там расійскую эстраду, запрасіць да сябе. Там была певіца Слава. І брава, біс, біс. Яна паўтарала песні. Песні или одну? Магчыма, одну нейкую яна спела некалькі разоў, потым розныя пела. А ён? Яму вельмі падабалася. І ён такі нястомны быў. Я не памятаю, колькі было там 2-3 гадзіны. Мне ўжо было вельмі цяжка на такіх абцасах, гэта там же дрес-коды і все такое, і ты сядзіш ужо. Калі гэта скончыцца? Ну, канешне, гэта здзек. Канешне, гэта няволя. Канешне. Мы, калі памятаеш, мы распачыналі гэты блок з Натальяй Эйсмонт. Так. Фантастычная сітуацыя. Ты бы, калі сталася б так, і ты бы сустрэла на вуліцы. Что значит? Не сустрэла бы ці што? Прайшла бы? Не станецца так. Окей, ну, тэарэтычна ты ведаеш, што бы ты хацела ёй сказаць? Ведаеш, калі, Мікіта, ты кладзеш смецце на падлогу, я табе магу сказаць, ты дрэнна робіш. Так. А калі ходзі ўжо о злачынствах такога маштаба, я не ведаю, што тут казаць можна. Я скажу так, што гэты чалавек быў для мяне сябрам, і я ведала Наташу, я памятала Наташу як чалавека,
які ў цяжкую хвіліну дапаможа, якому можна было патэлефанаваць там ноччу, якому можна было даверыць сакрэты. Я абсалютна не хачу і нічога не ведаю і не зведаю пра чалавека, які з'яўляецца часткай рэжыма, які на гэты рэжым працуе і, магчыма, які ўдзельнічаў у гвалце. Таму, прабачце, я не думаю, што я калі-небудзь штосьці змагу сказаць. Паглядзець у вочы нават. Давай з табой правядзем кастынг. Каго бы ты выбрала на ролю тых ці іншых людзей? Твой колішні кіраўнік Паўл Палыч Латушка. Ну, чамусьці першае прыйшло, не ведаю чаму, ў галаву. Зараз мне будзе складана гэта сказаць. Кэмбербэтч. Я неяк так яго бачу. Прикольно. Мікалай Лукашенко. Мікалай Лукашенко, бедны артыст Райан Гослінг. Святлана Ціхановская. Святлана Ціхановская, тут могуць быць вялікія шмат варыянтаў. Напрыклад, а чаму не Вікторыя Бекхэм? Ну, напрыклад, ну так, калі. Окей. Ну і, канешне, ўжо шмат казалі, што ў нас ёсць Крысціна Дробыш, і яна відавочна падобная. Добрый выбор, калі ты можаш выбіраць паміж Дробыш і Вікторыя Бекхэм. Дэвід Бекхэм сыграў бы Ціхановскага. Дар'я Домрачева. Ёсць такая, таксама не памятаю прозвішча, ёсць артыстка, якая сыграла ролю Жанны Дарк, але не Міла Йовавіч. Там 98-го года фільм. Яна некая такая, вось. Падобная, да? Ну, мне так здаецца. Окей. Наталья Іванна Качанова. Ну, моя мама ж заявку пісала на гэтую ролю ў цябе. Хай застаецца. Вадзім Пракоп'еў. Ёсць такі Люк Эванс, вельмі элегантны чалавек. Алесь Пушкін. Мац Мікельсон. Уладзімір Макей. Уладзіміра Макея, я думаю, што цудоўна бы зрабіў Олег Гарбус. Кацярына Сныціна. Міла Йовавіч. Калеснікава. Калеснікава павінна быць нешта такое. Шарліз Тэрон. Маргарыта Ляўчук. Яна сама у персанажы вельмі шчыльная, я не магу наступная. То бок Маргарыта Ляўчук гуляла бы Маргарыта Ляўчук. Святлана Алексеевич. Джуді Денч. Сахашчык. Ігор Сігоў. Чаму? Таму што ў яго ёсць вось гэты... Стрыжень. Так. Назовем гэта так. Осанка это называется. Віктор Бабарыка. Брэндон Фрейзер. Слава Камісаренко. Борис Джонсон. Гэта как бы не навіна, і я прашу прабачэння, што ты ў кожным сваім інтэрв'ю пра гэта распавядаеш, што у твайго мужа нямецкае грамадзянства. Для эмігранта вельмі важны поінт, але давай першапачаткова, як вы пазнаёміліся? Як беднага немца занесла к нам на Беларусь фільм или ці куды? Мы пазнаёміліся на здымках, просто здымаліся ў Вялікай Адчыннай вайне. Ну, ён быў как бы немцам, да? Я была таксама немцам. Я была шпіёнкай, якая ў савецкай форме, там нешта. І мяне забілі потым. Вось. Але мы пазнаёміліся, і на той момант я двух слоўкаў звязаць не магла. Таму што ён і па-нямецку да мяне, і па-ангельску да мяне. Вось. А потым мы сустрэліся і раз'ехаліся. Гэта, мне здаецца, недзе там у 2012 годзе было. То бок ты хочаш сказаць, што яго заліцанні на розных мовах разбіліся аб твою неадукаванасць, так? Неадукаванасці маю. Я такая, я такая сарамлівая была вельмі. Я такая сціплая. Мяне вельмі пугала во всё это размаўляць што іншаземец нейкі. Не той, каб заляцаўся, ён просто хацеў паразмаўляць. А потым мы раз'ехаліся, і праз 5 гадоў чамусьці мы зноў сустракаемся, зноў Вялікая Адчынная вайна. У 2017 годзе. Гісторыя, якая мяне ўразіла найбольш, ваша першая сустрэча, тое, што можна назваць прыблізна спатканнем, была ў прысутнасці перакладчыцы. Так, ён мяне запрасіў на спатканне, і мы пайшлі ўтраіх. Это смешна, так. Як гэта было распавядзі? Мы просто размаўлялі. І ён пытаўся пра маё жыццё, і я пра яго.
І гэта наша сяброўка, таму яна вось перакладала. Ну, яна таксама, яна не проста нейкая сведка сядзела, якая не ведала, што рабіць. А наша сяброўка таксама распавядала пра сябе. Гэта проста была такая... Ну, другое спатканне ўжо было без яе. Вы размаўляеце па-ангельску, так? Так. Распавядзі мне, калі ласка, як твой муж вырашыў, што яму трэба паехаць у Мінск і пачаць там жыць? Па-першае, у яго было... Ён зразумеў, што яму прапануюць здымкі. Ён убачыў. Слухай, а выбач, а вось у яго таксама вось было это пошла? Немец і в кіно немец. Ці пасля нешта змянілася? Яму просто, магчыма, у нейкі момант надоело, таму што з немца ў немец, у немца гэта ж таксама трохі сумна, так, хочацца нешта. І потым гэта змянілася таксама сітуацыя. Але гэта было яго рашэнне прыехаць. Мне ўсе казалі: дурная, што ты робіш, чаму ты яшчэ не ў Германіі? Ну, такі выключны нейкі. Ён вырашыў таму, што ён бачыў гэтую магчымасць здымацца тут, і яму вельмі падабалася Беларусь. Сапраўды, шчыра падабалася. І ён мне казаў, што я бачу, што табе патрэбны гэты тэатр. Я не магу здзеквацца над табой, забіраць у цябе ўсё. І мы разумелі, што у кінаіндустрыі ў Германіі вельмі таксама складаная сітуацыя. Вельмі. Там проста так не зойдзеш, а без мовы, ну, увогуле ніяк. Бо альбо я сяджу ў Германіі, як... +1 просто без працы? Просто чалавек, які там, не ведаю. Альбо ён прыязджае. Ну і все склалася неяк добра, сколькі мы пражылі. 4 гады, здаецца, 5 у Мінску. Адкуль у твайго мужа, як ты лічыш, такое захапленне беларусамі? Таму што не вельмі шмат, конечно, матэрыялаў пра гэта, але там, дзе ён распавядае пра Мінск, пра Беларусь, там поўнае захапленне. Мне цяжка сказаць, таму што я ж бачу беларусаў са свайго пункту гледжання. Я таксама казала, што тут не, яны А цудоўныя. што, ну, напрыклад, які розны позірк на які рэчы, напрыклад, у вас былі? На людзей. Так? Яму вельмі падабаецца, што яны такія вось закрытыя. Але калі з імі пасябраваць, і калі яны адкрываюцца, яны ўсё для цябе зробяць. Не ў сэнсе, што яму трэба было, каб для яго ўсё рабілі, а яны такія шчырыя і ні да каго не падобныя. Яму падабалася, што яны такія сціплыя спачатку, такія неўпэўненыя ў сабе. Ну, он же распавядаў, што калі ён цябе першыню пабачыў, яго здзівіла тое, што актрыса можа быць такой сціплай. Ну, вось, мне здаецца, яму здавалася тады, што мы такія, яму гэта падабалася. Ну, а потым ён вельмі кантактны чалавек, у яго асобы такі ёсць шарм, гэта сапраўды. І калі мы шлі ў нейкую там краму, я не ведаю, нейкі грын там, ён вельмі любіць пытацца там, падкажаце там, дзе знайсці вось гэта. Я вось не люблю, калі да мяне падыходзіць, а яны проста ўсе квітнеюць, і ім хочацца яму дапамагчы, ён звяртаецца на нейкай крывой мове незразумелай, яны такі. І я бачыла, што ён сапраўды нешта робіць з людзьмі. Гэта... Слухай, а ён не ведаю, можа, там з усходніх, заходніх, адкуль гэта такая? З якіх немцаў? З немцаў... Ну, ён же з Берліна, ГДР. З ГДР. І ён часта, смешна, ён мне казаў: я ўсё гэта ўжо бачыў, ты не пакутай, тут не перажывай, што так вось у вас будзе, я бачу, як усё яшчэ у вас будзе, я гэта перажываў, гэта я ўсё бачу, ГДР, казаў ён мне. Я яму кажу: дык калі гэты ГДР? А тут 2018, пра што ты параўноўваеш? Але гэта быў чалавек, які у 2019 альбо 2020 нават зімой, не памятаю, першы чалавек, які мне сказаў, што ваш народ выйдзе. Што ваш народ выйдзе. Я яму казала: ну, што ты? Патлумач мне, калі ласка, як вы жывеце? Это неправільна казаць, што гэта стасункі на адлегласці. Гэта стасункі на дзве краіны. Так? Ну, лепей так гучыць. Як часта вы сустракаецеся? Зараз мы вырашылі, пабудавалі нейкую сістэму, з якой кожны пагадзіўся.
Сітуацыі нашы мяняліся вельмі часта. Зараз мы выбудавалі так раз на месяц сустракацца абавязкова дзе-небудзь. Альбо ў Германіі, альбо ў Польшчы. Абавязкова мы сустракаемся. Час і дыстанцыя нічога добрага не робіць з людзьмі. То есть не параеш? Нейкі час магчыма так жыць, потым не. Ну, чалавек жа ж, ён жа ж тактыльны па прыродзе. Немагчыма гэта. Наколькі цяжка табе даецца такі вось фармат вашего ўзаемадзеяння? Цяжка, вельмі, вельмі цяжка адразу пасля. Мы раз'язджаемся некалькі дзён, мне цяжка. Потым ты ідзеш, працуеш, нешта робіш, і думкі яны змяняюцца акцэнты проста ў галаве, і там займаешся. Але мы, звычайна, мы тэлефануем адзін аднаму, зразумела, кожнага дня. Падтрымліваем гэта. Я правильно разумею, што калі б не твая адданасць праекту «Незалежныя купалаўцы», ты могла бы сабе дазволіць спакойна паехаць да мужа ў Нямецчыну і там уже как-то разбірацца? Ну, так і было б. І часам я думаю, калі такія цёмныя хвіліны надыходзяць, я думаю, можа зараз усё гэта і ў Германію, там усё. Ну не. Гэта мяне трымае так, таму што тут нейкае жыццё магчымае наша. Беларуская. І як можа да гэтага ставіцца? Падтрымлівай мяне. Круто. Ён цудоўны у гэтым сэнсе чалавек. Спачатку, разумееш, ён 2 разы гэта зрабіў. Ён спачатку пераехаў з Германіі, цалкам змяніў жыццё, пераехаў у Беларусь, потым я яго прымусіла з'ехаць з Беларусі пасля пачатку вайны. А ты ж, якая была гісторыя? Ты ж ляцела з... Ты была на выездзе, калі ты даведалася, што вайна? Я была ў аэрапорце, так. Мы ехалі з фестываля ў Аугсбургу. Ляцелі... Карацей, мне трэба было аказацца ў Любліне, каб працягваць там працу над спектаклем. Вось, пакуль мы ляцелі, гэта ўсё пачалося. А твой муж быў у Мінску? А ён быў у Мінску. Пасля люблінскага праекта я павінна была вярнуцца яшчэ ў Мінск. Канешне, гэта все страшна, тут няма чаго тлумачыць, але я бачу, як ён пачынае пісаць вось гэты там Фейсбук, нешта яшчэ. І я разумею, як яму больна, як ён... У яго яшчэ ўжо на гэты момант добры досвед здымак ва ўкраіне быў, і яму вельмі было больна. І я его попросила з'ехаць. Я ему сказала, что я не вернуся. Я не вернуся ў Мінск, і я прашу тебя. Ну як? У нас же столькі тут. Що? 3 раз кудысьці яго я ўжо не магу сабе дазволіць. Тут уже моя чарга. Ці хвалюешся ты перад спектаклямі, распавядзі мне цікава, тэхнічна? Я хвалююся, і зараз я хвалююся, звычайна, нашмат больш, чым гэта было раней. Таму што у акцёра павінна быць практыка. Практыка, ты павінен выходзіць на сцэну часта. Хаця б 2 разы на тыдзень. Табе патрэбныя рэпетыцыі, табе патрэбна сустракаць сваіх калег. Шмат чаго. Всё гэта неяк так трошкі на паўзе. І, канешне, выхад на публіку заўсёды для мяне зараз гэта так. Ты хочаш сказаць, што чым часцей ты выходзіш на сцэну, тым менш хвалявання? Канешне. Гэта праца з канцэнтрацыяй, перш за ўсё. Каб не хвалявацца, ты проста павінен быць упэўнены тым, што ты павінен думаць, што ты зараз робіш. Ты хвалюешся, калі у цябе няма гэтага аб'екту увагі. Яго няма. Ты можаш распавесці, што такая твая руціна перад спектаклем, напрыклад? Руціна перад спектаклем? Да. Вось гадзіна да спектакля. Што ты робіш? Паўтарай тэкст. Это раздрукоўка, это телефон, это што? Ніколі не телефон. Тэкст, якім ты працаваў падчас рэпетыцыі, у якіх там праўкі, всякія там замалёўкі і так далей. Вось я з гэтым тэкстам, я заўсёды хвалююся за тэкст, заўсёды. Я, магчыма, ведаю яго добра, але буду да апошняга глядзець у яго. Я люблю валодаць ім, я люблю быць упэўненай у сабе вельмі.
У меня есть цікавае дасягненне. Атрымліваецца, што я вось зараз сканчиваю трилогію інтэрв'ю з вашай сям'ёй. І вось калі я рыхтаваўся да тваёй маці, даведаўся, што у яе есть такая олдскульная звычка. Яна працуе з паперы, то бок яна распісвае ролю, перапісвае яе ў шытачак. Это так? Так. Я таксама так на пачатку рабіла. Але потым я памятаю, што мы сутыкнуліся з нейкім, не памятаю, што гэта быў за спектакль, быў нейкі рэжысёр, я перапісывала гэты тэкст, тэкста было шмат, потым мы пачалі ўсё мяняць, скарачаць, дапаўняць, я перапісывала зноў, зразумела, што гэта для мяне такі добры досвед, з якім трэба скончыць. Всё, цяпер я проста друкуюцца тэксты, у тебе ёсць цалкам п'еса. Хутчэй за ўсё, калі гэта вялікая роля, заўсёды цалкам. Калі гэта вельмі маленькі эпізод, табе не патрэбна цалкам. Гэта макулатура. Тады можна кудысьці перапісаць і там паперку насіць. Просто гэта раздрукоўка, прашытая, на якой ты можаш там маловачкам рабіць свае заўвагі. Так, менавіта. Мне заўсёды было цікава, як ты запамінаеш аб'ёмы тэкста. Ну, ты яго, па-першае, запамінаеш паступова. Гэта пачынаецца з рэпетыцыі. Спачатку ўсе сядзяць, шмат за сталом, проста чыткі адбываюцца з артыстамі. Потым становяцца пакрысе на ногі, з тэкстамі ходзяць. Ужо ў гэты момант у цябе выбудоўваецца такая логіка твоей ролі, логіка твайго персанажа, ты перастаеш быць проста Валяй Гарцовай, якая зараз павінна сказаць нейкую фразу. Ты як бы ўжо прапускаеш праз сябе, таму ўсё лагічна. Я нешта чуў такое, што как-то ты нагамі запамінаеш нібыта гэты тэкст. Нагамі. А што это значит? Што это за фраза? То бок праз фізіку. Ты ведаеш, што ты на сцэне апынулся вось на гэтым фотэлі, і тут ты павінна сказаць гэтую фразу, так? Гэта не так працуе. Ёсць малюнак ролі. Я ведаю, што я кажу, таму што я ведаю сітуацыю, я разумею гэту сцэну. Я разумею, што паміж намі адбываецца. Напрыклад, мы сварымся. У мяне няма так, які там тэкст. Гэта ўжо працуе аўтаматычна. Самы жорсткі затупы ў твоей кар'еры? Напэўна, не было, таму што я вельмі адказная такая. І каб там забыць тэкст, ты заўсёды можаш выкруціцца, можаш падабраць іншую фразу, падабраць іншае слова, калі ты у матэрыяле. Першы мой затуп і першая моя спроба ў гэтай прафесіі была ў дзіцячым садку, калі я іграла бабку Калабка. Я выйшла на сцэну, адразу упала і пачала плакаць. Так пачалося маё. І не было ніякага спектаклю, усе мяне суцяшалі, і вось я так увайшла ў гэта. То бок ты на старце кар'еры вырашыла, да? Все потупіць? Сразу затупіць, каб ужо далей. Добра, ці любіш ты прэм'еры? Я не люблю прэм'еры, таму што прэм'еры – гэта звычайна ўсё ж такі сыры спектакль. І заўсёды раюць людзям, калі вы хочаце паглядзець ужо такі збіты, калі акцёры не хвалююцца, калі яны ўжо ўпэўнены, не ідзіце на прэм'еры. Ты бы параіла на які... Вот у нас ёсць новы спектакль, праз колькі на яго ісці, каб паглядзець яго ў нейкім там саку? 10. 10? Але ж не ў нашым становішчы зараз. Бок у нас можа быць зараз прэм'ера, потым ужо можа не быць нічога. Таму трэба хадзіць на прэм'еры купалацу. Да, у вас агулам, наколькі я разумею, вельмі спецыфічная гісторыя, праз тое, што вы нават не тое, што праектамі працуеце, да, вы працуеце там асобнымі нейкімі спектаклямі. Патлумач мне розніцу паміж беларускім рэпертуарным тэатрам і еўрапейскім праектным. У чым гісторыя вся? Часта пыталіся, вось як вы сыходзілі з тэатра, ці было вам цяжка, і потым зразумела, што мне в нейкім сэнсе цяжка не было, таму што была пэўная стомленасць ад гэтай сістэмы рэпертуарнага тэатра. І я не ведаю, ці магчыма яе змяніць. То бок у рэпертуары ёсць 20-30 назваў. Это на сезон, так? На гады, на жыццё тэатра. Бо ёсць спектаклі, якія жывуць больш за 20 гадоў, я таксама не прыхільніца гэтага. І вось кожны дзень ты іграеш розны спектакль, часам 2 побач стаяць, часам ты можаш 4 спектакля аднолькава сыграць за 2 дні. І так месяц за месяцам ты выконваеш усе гэтыя 20-30 назваў. Чаму гэта цяжка, патлумач? Цяжка, таму што
Я не ведаю, чаму міністэрства, ну, то бок я ведаю, чаму міністэрства культуры займаецца галкамі, палкамі і запаўняльнасцю залаў, колькасцю наведанняў, колькасцю прададзеных квіткоў, і ім трэба гэтыя галкі ставіць, а акцёры гэта ўсё выконваюць. Нават калі гэта не мае ніякага дачынення да тэатра і да творчасці. Калі ты працуеш як матор, тут гамон тэатру. Гэта проста матор, гэта проста аўтамат. Калі няма сіл, калі заробкі вось такія, калі, ну, я не ведаю, мне здаецца, калі цябе выкарыстоўваюць. Ну, я зараз згушчаю. Ну, мы ўсё роўна любілі прафесію, ўсё роўна іншай сістэмы нам нейкай не прапанавалі. Не было такого, што зараз я зайду з Купалаўскага, і у нас не было у Мінску, напрыклад, нейкіх там праектных. Одна такая незалежная пляцоўка УК-16, на якой нешта можна было зрабіць. Слухай, а праектамі прасцей, я правильно разумею? То бок сэнс у тым, што, напрыклад, у цябе ёсць 3 месяца, і вы павінны вось адкатаць гэты спектакль. І ты 3 месяца галавою толькі ў гэтым матэрыяле. Прыкладна так, прыкладна так. Ты галавой у гэтым матэрыяле, потым ты пачынаеш ездзіць з гастролямі з гэтым спектаклем, і ён сыходзіць паступова. Гэта не значыць, вы можаце сысці праз 2 гады, напрыклад, не праз 3 месяцы. Да яго можна будзе вярнуцца калі-небудзь, узгадаць. Але спектаклі, якія жывуць больш за 20 гадоў, ну проста прыкінь, калі артысты ўжо перараслі ролі. Спектакль 20 гадоў, Паўлінка. Ну, Паўлінка гэта асобная Чаму? з'ява. Таму што гэта візітная картка. Гэта ўжо так сталася і так будзе. Нікуды мы ад Паўлінкі не ўбяжым. Не. Гэта трэба трымаць. Там могуць быць варыянты наконт фінала, канешне, Купалаўскага. Так, я б вярнула фінал. Патлумач людзям, які фінал вось ёсць дзяржаўны, які Купалаўскі? Дзяржаўны хэпі-энд. Паўлінка з Якімкай збеглі кудысьці, нічога не зразумела. Проста яны збеглі ўсё у лепшае жыццё. Купалаўскі фінал, як я разумею, які быў перапісаны, гэта калі за Якімам прыйшлі. Больш жыццёвы. Мы яго больш жыццёвы і больш адпаведны, напэўна, увогуле беларусам. Ну, тут таксама могуць быць пытанні. Паўлінкі, добра, гэта не тычыцца, але ведаеш, калі спектаклі, ну, розныя, яны ўжо эстэтычна выйшлі, па часе не... Не адпавядае сучаснасці, так? Так. І ты сам сур'ёзна ўжо не можаш ставіцца да гэтага. А можна вярнуцца да Паўлінкі? Я пакуль рыхтаваўся, я зразумеў, што ў цябе нейкі дзіўныя ўзаемаадносіны з гэтай ролю, і ты сваёю Паўлінкай ты незадаволена. Я ўвогуле незадаволены чалавек. Вось в гэтым праблема. Я заўсёды ўсім незадаволеная, сваёй працы заўсёды незадаволеная. Я скажу так. Я зараз спрабую так аналізаваць. Гэта ніколі не рабілі мае бацькі, але вось маё атачэнне, дарослыя сябры, калегі маіх бацькоў. Я з дзяцінства ў тэатры сядзела на ўсіх рэпетыцыях і часта чула, вельмі часта чула, Зорка падрастае. Пра сябе. Паўлінка расце, новы талент, гэта будзе геніяльны арт. І вось гэтыя чаканні, якія множацца, як быццам ты павінны, нешта павінны. Да. А я вось вырасла, і я адчувала, як быццам у мяне няма права на памылку. Усе там студэнты ў акадэміі робяць нейкае гаўно, не баяцца, развіваюцца. Ты павінен праходзіць праз гэта, а я не магу. Я вось так сядзела, я не магла выйсці там, зрабіць нейкае там практыкаванне. І калі я падышла да гэтай ролі Паўлінка... А колькі табе гадоў было, калі ты пачала яе выконваць? 26, 25, магчыма. Гэта такое было пераадоленне. Ну вось, я тут, на гэтай кропкі, якую мне прарочылі. Я не ўпэўнена, ці гэта маё. А чаму ты не ўпэўнена? Таму што Паўлінка, яна вся такая вітальная, энергічная, а ты... Яна вітальная, энергічная, і гэта была ўсё ж такі зорная роля маёй мамы. Яна была там сапраўды, я яе бачыла. А патлумач мне, ласка, чаму Паўлінка Зоя Белахвосцік гэта топ? Як прафесіянал, не як глядач. Мне падаецца, што там вельмі шмат залежыць проста ад сімпатіі. Табе падабаецца там умоўная Валя Гарцова ці не падабаецца? Ну, па-першае, энергетыка, па-другое, то, што я растлумачыць не магу, і то, што адрознівае геніяльных таленавітых артыстаў, часам ты гэта не можаш патлумачыць, але ты не можаш адвесці вачэй. Ты не можаш
артыст становіцца больш. Я не ведаю. Ён вялікі на сцэне, ён трымае ўвагу. І за кошт гэтага артыста спектакль робіцца такім незвычайным. Не ведаю. Я так адчуваю. Я не думаю, што ёсць нейкія механізмы і сакрэты, зорнасці і так далей. Ну, просто гэта яе зорная роля. І мне пасля гэтага, гэтыя ўсе чаканні, мне было сапраўды цяжка. А какая была твоя Паўлінка? Распавядзі мне. Вось ты распавяла, што Паўлінка Белахвосцік, і яна займала всю прастору. Паўлінка Грацуева, яна якая? Яна была менш упэўнена ў сабе. Яна больш рабіла выгляд, што яна Паўлінка. Да, ты б не паверыла, да, калі паглядзела? Ой, я не ведаю, мне складана так разважаць. Мне, ведаеш, я зараз думаю, мне 38 гадоў. Мне трохі шкода, што ў мяне адчуванне, што мне зараз мазгоў больш, і я б яшчэ магла працаваць і зрабіць шмат роляў па-іншаму. А магчымасці як быццам няма. Ну, такой вось. Мне здаецца, што зараз я ўжо не той узрост. Там ёй увогуле 18 было, 17. Ну, калі я не памыляюся, то твоя маці там тапіла да апошняга. Яна цудоўна выглядала да апошняга. Это факт. І гэта... Ну, і ўвогуле гэта такі быў момант нармалёвы для тэатра. Гэта яшчэ было нармальна. Цяпер трошкі, мне здаецца, змяніўся час. Ну, нельга так падмануть. Ну, не магу я іграць гераіню, якой 14. Разумееш? А ты не можаш, таму што ты не хочаш, табе гэта не падабаецца, ці тэхнічна ты? Таму што я не адпавядаю, маё унутранае ўсё маё разуменне сябе не адпавядае. Я буду ілгаць. Я буду фальшывай у гэтым. Ці бачыш ты залю, пакуль працуеш? Залежыць ад залы, залежыць ад сцэны, заўсёды па-рознаму. Ну вось, напрыклад, базавая ваша сцэна, напрыклад, Купалаўскі, новы. Як там было? Там было бачна, таму што там чамусьці зрабілі белыя крэслы. Калі ты памятаеш, такія белыя крэслы з такімі блакітнымі ўстаўкамі. Гэта белая зала свяцілася заўсёды. Нават калі там святло гасне, ты бачыш гэтыя белыя крэслы, на якіх сядзяць людзі. Мне гэта не падабалася, таму што я не люблю. Чаму? Таму што людзей не любіш ты? Не, людзей люблю. Я не люблю гэты кантакт. Часам ён мне можа нашкодзіць, я думаю. У мяне ёсць 4-я сцяна, все па правілах. Я, конечно, не вар'ятка, я разумею, што я актрыса ў тэатры, все такое, але вось я яшчэ не гатовая, напрыклад, выходзіць у залю і там кантактаваць нейкім чынам з гледачамі. Гэта зараз практыкуецца. Мне гэта цяжкавата. Глядзі, якая публіка, па-твойму, самая цяжкая? Самае цяжкае – гэта дзеці. Чаму? Дзецям складана захоўваць, утрымліваць увагу, у іх шмат аб'ектаў, і гэта ад іх нават не залежыць, яны не вінаватыя ў гэтым, абсалютна. Ну, гэта вось для мяне цяжкая публіка. І гэта талент, калі з'яўляюцца такія спектаклі для дзяцей, якія гэту увагу утрымліваюць. Такое бывае. Тыя казкі, якія рабіліся ў тэатры імя Янкі Купалы, я не памятаю, каб гэта былі такія казкі добрыя. Ты казала, што цябе да шалу, ледзьве не да шалу, цябе прыводзяць тэлефонныя званкі і тое, як людзі шуршаць цукеркамі. Я тэлефонныя званкі я чуў. Як вот цукерак ось ніколі. Ну, яны набываюць у буфеце шакаладкі, потым іх разгортваюць так патроху, медленно, павольна. І ты просто чакаеш, а там некая пауза, некая сцэна была, і вось гэтую паузу так... І ты як бы там вытрымліваеш гэтую паузу. Ну, гэта ж не... Разумееш, гэта ж не кінотэатр, мы ж таксама жывыя людзі, мы ж усё чуем, мы ж не на экранах. І я не разумею, чаму нельга
Ну, калі табе зусім не цікава, мне здаецца, справядлівай будзе сысці. Але не там не размовы па тэлефон. Я ў тэатры! Ну што гэта? Што як? А ты што ў гэты момант? Што ў цябе ў галаве? У тебя блокуецца все? Я не хочу ругацца. Да. Мяне ў галаве, ну як такое? Ну што гэта? Ну кошмар. Ну... Як ставішся да людзей, якім больш за ўсё ў тэатры падабаецца буфет? Нормально. Нам розныя гледачы патрэбныя. То бок ты не... Ну, слухай, больш 90, ну, 90, можа, 80% гледачоў гэта жанчыны. Звычайна, жанчыны, якія... І жанчына, якая взяла свайго мужа за кампанію, ён ідзе, яму не хацелася б, ён быў там на працы. То яму патрэбны гэты буфет, так? Яму трэба зайсці ў буфет, ну, хоць што-небудзь. Ну, вось ён так ставіцца, ну... Зараз, канешне, сітуацыя змянілася, калі мы там кажам пра купалаўцаў, ніхто па тэлефоне не размаўляе і ніхто не шабуршыць там. Іншая ўвага, іншае значэнне, напэўна. Тэст Хрысціны Дробыш. Так. Ці не хуйнёй ты займаешься? Слухай, ну тут просто пытанне тэмпарытмаў, і я чалавек такі, які распачынае нейкі праект, ці ўваходзіць у нейкі праект, я вельмі неразумны. Мне трэба шмат падумаць. Я сяджу і думаю. Я прадумаю ўсе варыянты. Станоўчыя, адмоўныя, а ці гэта будзе гаўно, а ці гэта... Я ўсё прадумаю, і потым у мяне ўжо не з'яўляецца... То бок, я звальнялася з тэатра, я разумела, што ўсё астатняе, што я буду рабіць, гэта будзе выглядаць неяк так. Неяк так. І нават тыя падарункі лёсу, якія атрымліваю, я ўспрымаю выключна як падарункі. Там здымкі ў кіно, я думаю, о, я магу. Ну, ты ж казала ў пэўны момант, што твоя кар'ера, кінакар'ера, все, скончана. Ну, я так думала. Не скончана. Я думала, ўсё, і кіно, і тэатр. Не, я не думаю. Я думаю, уйнёй. А што будзе, калі нічога не зменіцца? Такога не бывае. Некае занадта філасофскае пытанне. Окей, буду удакладняць. Вось 5 гадоў ты ў такім стане беларускай актрысы на выездзе. Што рабіць далей, калі вось прыблізна такое ж самае становішча ў 2029 годзе? Ну і далей далбіць. Ці уяўляеш ты сябе па-за акторствам? Не, я уяўляю ў нейкай там, у мастацтве ўвогуле, вакол, я уяўляю. Я, магчыма, магла мець дачыненне да музыкі, альбо... Ну, дакладна не офіс. Дакладна нічога такога я не магу. А не хочацца стабільнасці? Стабільнасці? 13-й заробак, пячэнькі нейкія, кава на кухні. Часам хочацца. Соцпакет. Мне пачнецца іншая дэпрэсія. Опиши мне, ласка, свой стан. Мы все крутимся вокруг этой депрессии, хочется почуть от тебя, як ты себя адчуваеш. Да я не думаю, слухай, я не думаю, что у меня уже такая депрессия, что я сходила, вось мы размаўлялі пра спектакль «Закамерон», які прайшоў купалаўцаў. І ты выказаўся, што... Я сказала, што калі ты бачыш такі гумар, такое пачуццё гумару, глядзіш гэтую гісторыю, напісаную Максімам Знакам, які ў яго светапогляд, якое светлае стаўленне да жыцця ў такіх страшэнных умовах, нечалавечых тэрмінах, які ён атрымаў. Ты разумееш, што трэба прыпыніць свае нездаволенні ўвогуле. А ты мне сказаў, што гэта несправядліва. Не, што трэба паважаць свой стан. Непавага. Ну, магчыма. Не, калі цябе выцягвае і натхняе, і это вельмі круто насамрэч, што Максім сапраўды там дасылае нам сонца адтуда, і калі гэта табе дапамагае, гэта вельмі здорава. Але калі ты працягваеш пакутаваць за гэтага, ну, ці не жывеш сваё жыццё, напрыклад, то это, мне падаецца, это вельмі неправільна. Ну, я жыву сваё жыццё, яно проста трошкі на паўзе. Я так да гэтага стаўлюся. А наколькі гэта нармалёва? Да, рознае ў жыцці бывае. А наколькі нармалёва тое, што было ў 20-м? Не, это я агулам не... Прабач, я не крычу. Без праблем. Ўсё гэта не нармалёва. Ўсё, што адбываецца з намі, гэта не нармалёвая сітуацыя.
Таму і вынікі такія. Не, у выніку как бы жыццё твоё, таму как бы up to you, можаш рабіць все, што заўгодна. Я ні ў якім выпадку это не пытанне пра прэтэнзію нейкую. Мне цікава, як ты думаеш і што як ты з гэтага выгребаеш сама. Я гляджу на іншых беларусаў, якія выграбаюць, якія шукаюць надзеі самі. І мяне гэта вельмі натхняе. Калі я бачу, што нехта нешта робіць, хто заўгодна, я бачу, што гэта крута і класна, і ён самастойна так сама, як і я шукаю гэтыя сэнсы, гэта мне дае надзею. Гэта мне вельмі дапамагае. А што ты даведалася пра сябе асабіста за апошнія 4 гады? Я не бесхозная нейкая артыстка, якая адразу загіне ў іншай краіне, нікому не патрэбная. Я даведалася, што я, оказывается, умею там придумляць нейкія праекты, нешта папісваць нават. Мяне нават запрашаюць нейкія фільмы, я нават вось магу на іншых мовах. І так глядзіш, думаеш, ну ты не такі ты благі, і нармальна, можна жыць, но не здохнеш. Запаважала сябе, да? Трошкі так. Да. Мне спадабаўся твой допіс у інсце. Ты кажаш, што смажаныя каштаны ў Цюриху і што ў мяне ёсць справы ў Цюриху. Ой, як это здорова, што у Грацуевай ёсць справы ў Цюриху. Гэта самаіронія ці гэта такое шчырае здзіўленне, што ў цябе сапраўды ёсць? Не, ну, канешне, гэта самаіронія. Там проста былі здымкі і ну, проста можна было патлумачыць, чаму я там знаходжуся зараз і все такое. Ну, гэта ж не так цікава. Можна ж напісаць, што я па справах. Крышачку У таямніцы, Швейцарыі. да? Калі ты спектакль, дык які? Калі я спектакль, дык Паўлінка, таму што яна бессмяротная. Ага. Жыццё маліна? Маліна. Ага. Патлумач? Ну, слухай, жыццё гэта класнае, мне падабаецца жыць. Мне падабаецца, мне ўсё гэта цікава. Канешне, ёсць дэпрэсіі, канешне, ёсць страшнае. Часам здаецца, што гэты сусвет некуды коціцца і не разумееш куды. Ну што яшчэ? Ну што яшчэ наступнае? Якая вайна? Дзе? Але ж класна, што ты бачыш гэта, разумееш, аналізуеш, што ты дыхаеш, што ты сустракаеш такіх цікавых людзей, такіх цудоўных сяброў. Ёсць і прыемныя моманты, ёсць, калі ёсць сям'я, гэта, напэўна, самае галоўнае на сённяшні момант для мяне ў маім жыцці. Гэта сям'я, мае сваякі, мае родныя, якія робяць гэтае жыццё такім неабходным для мяне. Я хацеў запытаць, а ты вось паузы гэта робіш? Это тэатральнае ці ты так думаеш? Ты сур'ёзна? Не, ну просто мне цікава. Ты сур'ёзна? Не, ну мне цікава. Ты думаеш, я раблю паузы тэатра? Адкуль я веду? Вы людзі вельмі такі дзіўны, незразумела. Не, я падбіраю словы, ну, каб не сказаць нейкую там брэдоту. Не нападай на мяне, не абурайся. Я ў шоке. Вялікі дзякуй, што даглядзелі гэта інтэрв'ю да канца. Я вам нагадываю, што у купалаўцаў, незалежных купалаўцаў, існуе іх YouTube-канал. Калі ласачка, калі ёсць магчымасць, падпішыцеся і глядзіце іх прадукты. Таксама, калі у вас будзе магчымасць паглядзець на іх жыўцом, скарыстайцеся ёю. Слава Украіне! Жыве Беларусь! Разыходзімся!